бяжить, земля дрыжить. А Кася от тебя сбежит. Ну, злови. А не зловишь. А вот ты где? Ну, где тут наша Кася? А я славлю тебе. Привітання, сябри. Ну, ви бачили? Ілля хоче попастися Лесику, а той ніби спеціально його обиходить. Що ж далі буде? Ой! Ага, попалася. Ага, попалася. Доброго ранку, дівчинки і хлопчики. Ой, хто гэта? Ілля? Ага. Ой, о, зараз бачу Ілля. Привітання, салют, дівчинки і хлопчики. Признайся, Лесик, ти підглядував? Не, калі б падглядваў, я б давно Касю зловіў. Так, ён цэлую раніцу сляпым котом быў, ні разу мяне не схапіў, ну да гэтага часу. А чаму вы пытаецеся? Ты бачыў, што тут было? Мы уселись со смеху, не лопнули. І гледачы таксама. Што ж тут было? І чаму вам смешна? Зараз раскажем. Сябры, а вы пакуль мультик паглядзіце. Прыходзіць, значыць, Ілля. Так. А ты? Ілля пайшоў нейкі сюрпрыз рыхтаваць, а мы з Касей яго чакаць будзем. Так, гэта цацка старенькая. Яна мне надакучыла. А вось гэта новенькая мне застанецца. А што гэта ты робіш, Кась? А, просто я свае цацкі размеркавала. Гэтыя сабе пакіну. А гэтыя? Сябрам аддам. Сябрам аддаш? Але ж яны ўсе старенькія і паламаныя. У тым і фокус, Лесічак. Усё лепшае мне застанецца. А я сябрам скажу, што ў мяне ўсё цацкі зламаныя. Ім будзе мяне шкада. Здорова, правда? Не, зусім не здорова. А чаму гэта? Бо гэта няпраўда. Ой, праўдзівы які. Затое я буду гуляць і радавацца. А сябры падумаюць, што я засталася без цацак і пачнуць мне свае дарыць. Ну, Лесік, я ж геній. Ага, геній падману. Калі ты так зробіш, Касечка, то я... Ну, што ты? Па-першае, не буду з табой сябраваць. Падумаеш, напужаў. Ну і калі ласка. А па-другое, я пачну сябе паводзіць гэтак жа, як ты. Ой, я пра гэта проста мару. Упэўнена? Упэўнена. Ну, добра. Вы не хвалюйцеся, гэта ненадолго, толькі каб Касю правучыць. Ой! Што такое? У тваім пакойчыку нібы нешта грукнула. Ты што там можа быць? Не ведаю. О, зараз высветлім, што там грукнула. Так. Ну і што тут? Няма нічога. А ты уважліва глядзі, пад ложак зазірні. Не бачу, Лесік, табе падалося. А ў шафе? І тут усё ў парадку. Всё. Ну, значыць, сапраўды падалося. Ты вушы сёння мыў, Лесік? Лесік, а дзе ён? І дзе ўсе мае новенькія цацачкі? Ага, значыць, нічога яму не падалося. Ён мяне проста перахітрыў. Але ж гэта несумленна! Падманшчык! Што такое, Касечка? Няўжо табе не спадабалася? Я ж проста паводзіў сябе, як ты. Ага. Але ж я не думала, што падман такі непрыемны. Разумееш цяпер, чаму з падманшчыкамі і хітрунамі ніхто і не сябруе? Разумею. Цяпер усё будзе інакш. Хітрыць я не буду, а ўсе цацкі падзялю па справядлівасці. Мне не шкада новых цацак для сваіх сяброў. Вось. Ух ты, Касечка!
Ты нас усіх так узрадавала, правда, сябры? Вось малайчына. А ў гонар майго выпраўлення прыз будзе? Цікавы мультик падыдзе. Пытаюся, вядома, глядзім. Ну ідзе наш Ілля. Абяцаў нейкі сюрпрыз, і няма яго. Кася, набярыся цярпення, хутка вернецца, ён слова трымае. А вось і я. Я падрыхтаваў для вас гульню. Загадкавае кола! Ура! Але як жа мы будзем гуляць, калі я ніводнай загадкі не падрыхтаваў? Нічога, Лесік, я ўсё зрабіў з дапамогай часопіса «Рукзачок». Значыць, ты ў нас сёння вядучы. Ну, калі Лесік не супраць. Не, зусім не супраць. Люблю сам загадачкі разгадваць. Тады першая табе, Лесік. Добра. Загадка нумар 6. Ага, вось знайшоў. Слухай уважліва, Лесік. Растуць яны уніз галавой, растуць не летам, а зімой. Як толькі сонейка ўбачаць, адразу горка плачаць. Ага, штосьці мне гэта нагадвае. Нешта такое знаёмае. Ой, гэта ж вельмі лёгка. Ну вот я здагадалася. Не прыспешвай мяне. Дачакайся сваёй загадкі, тады і адказвай. Падумаеш, ну і маўчу. Гэта... Ага, як самому загадачкі загадваць, дык лёгка. Гэта ледзяшы. Яны растуць уніз галавой і толькі зімой, а на сонейку пачынаюць раставаць. Ух ты, здагадаўся. Вядома, гэта ледзяшы. Ты малайчына, Лесік. А мы не сумняваліся. Лесік у нас у сявет. Цяпер загадка для цябе, Кася. І гэта загадка нумар 2. Вось яна. Тоўсты ў яго жывот, але ён не бегемот. Носік хобат мае ён, але гэта і не слон. На пліце, як паравоз, пару выпусціць праз нос. Ага, значыць, жывот як у бегемота, а нос як у слоніка. Ага. Але не слон і не бегемот. Ага. Ты што вы як гусь усё ага да ага. Лепей бы не ага, калі падказалі. Ну, Кася, на пліце пару выпускаем. Праз нос. Дык гэта ж чайнік. Правильно. Ура! Я адгадала, сама адгадала. Малайчына. І ты, малайчына Ілля, у цябе не горш, чым у мяне атрымліваецца вядучым быць. Дзякую. А зараз, сябры, загадка для вас. Вы гатовыя? Тады мы пачынаем. І гэта загадка нумар 5. Зараз знайшоў, слухайце уважліва. Хто па елках спрытна скача і ўлязае на дубы? Хто ў дупле грызе арэшкі, сушыць на зіму грыбы? Ух ты! Дзяўчынкі і хлопчыкі, калі вы здагадаліся, хуценька бярыце паперу і малюйце адказы. Іх, як заўсёды, можна дасылаць ці па электронным адрасе добраранок.tv@gmail.com, ці па паштовым 220-114, горад Мінск, вуліца Макаёнка, 9, праграма «Добраранак». Пераможцы атрымаюць прызы ад нас і часопіса «Рукзачок». Таму старайцеся. Мы з нецярплівасцю чакаем вашы лісты. А зараз яшчэ адзін мульцік. Ну вось і ўсё на сёння. Добрых усім дзённых спраў. Мы жадаем, каб ва ўсіх гэты дзень быў удалым і радасным. Бывайце, сябры. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Як заўсёды, сустрэнемся зранку У нашым добраранку, каб аб нечым цікавым даведацца і павесяліцца. Ага.